Сваё знаходжанне ў Галіцкай зямлі войшаолк выкарыстаў для падрыхтоўкі хрышчэння літвы. Для чаго патрэбны былі значныя рэлігійныя сілы. Іх, відаць, хапала ў самога новагародка на землях якога не было тады яшчэ ніводнага манастыра. Таму войшаалк тры гады знаходзіўся ў палонінскім монастыры. Дзесь збіраў манахаў для заснавання манастыра у новагародской зямлі. Мала таго, ён пайшоў у Грэцыю у афонскі монастыр, зноў жа відаць Однак, з мэтай прывесці і адтуль манахаў. Аднак з прычыны вайсковых перашкод войшаолк вымушаны быў дайшоўшы да Богарыі вярнуцца з дарогі. Ён цалкам увайшоў у даверда, Галіцка-валынскіх князёў. Выказвалася меркаванне, што выйшлд знаходзіўся галіцкай зямлі ў якасці заложніка, што гэтым самым гарантавала бяспеку роману у новагародку. Такая магчымасць не выключана. Але як бы там ні было, гааліцкія князі поверылі ў яго намер аддацца выключна, манаскому жыццю сведчаннем чаго былі монахі якіх ён браў з сабою и отпусцілі его Гэта была вялікая дыпламатычная перамога войшалка яму толькі то і патрэбна было летопіс не указывая дакладнай даты вяртання войшлка новгородродскую зямлю опісанне ўсяго яго жыцця дадзена под 12 другим годам а Аднак беручы пад увагу, што войшаолк пакінуў новагародак у 1254 годзе, прабыў у Палоінскім манастыры тры гады, ы яго падарожжа цягнулася не менш за паўгода, Мо лічыць, што войшалк вярнуўся дадому не пазней, як на пачатку 1258 -го года. Пасля вяртання ён не раскрыў адразу сваіх палітычных намераў. Ён працягваў насіць маску бога баязна манаха і заснаваў манастыр тое што гэты манастыр знаходзіўся паміж новагародкам і літвой сведчыць пра яго галоўнае прызначэнне стаць у далейшым асяродкам хрышчэння апошняй. Заснаваўшы манастыр і для прыліку пасяліўшыся ў ім войшалт перайшоў да ажыццяўлення галоўнай мэты вызвалення ад Галіцка-валынскай залежнасці Але каб зарабіць гэта трэба было знайсці союзнікам тутут войшолк звярнуў увагу на полацк дзе ў той час княжыў таўцівіл Ка і як з'явіўся ён у полацку лічаць, что таўцівіл быў залежным ад міндоўга і дзякуючы яму стаў княжыць у полацку. Другія сцвярджаюць, что таўцівіл пашырыў сваю ладу на полацку той час, калі пасля прыбыцця ўрыгу яму абяцалі дапамагаць Божыі дворяне і біскуп і вся воярікая. Аднак ніводнай з гэтых спрэчных думак нельга дать веры. Таўцівіл ніколі не мірыўся з міндоўгам ніколі не залежаў ад яго і не з яго дапамогайні з дапамогай рыжан не пашыраў сваёй улады на полацк Верагодней за ўсё што таўцівіл як і едівід быў князем у правабярэжнай літве шчыльна звязанай з полацкай зямлёй Вось чаму ён больш за ўсё і быў не задаволены ўладай міндоўга, адыграў у далейшем вядучую роюлю у перамозе над ім і выгнанні яго з літвы. Нядзіўна, што міндогг стаўшы новагародскім князем, вырашыў перш за ўсё з ім расправіцца. Таўцівіл, як вяддоому у сваёй барацьбе з міндоўгам уступіў саюз з галіцка-валынскімі князямі. Але тыя дасягнуўшы сваёй мэты, раз'яднання новародка літвы страцілі всякую цікавасцьдатаўцівіла і не падумалі дапамагчы ему усталявацца ў літве дыўлятапісей сказано что даніла натаўцівіла гнев имеющу таму зразумела што ён затаіўшы гнев на свайго былога союзніка вымушаны быў шукаць сабе іншых гаспадароў і знайшоў іх у асобе полацкіх феадалаў. Яны не маглі не бачыць, што літва дажывая апошнія дні свайго палітычна існавання, только было не ясна кому дастанецца яна. Правабярэжная літва уже давноно была в залежнасці ад полацка, адкуль ён чэрпаў матэрыяльныя сродкі вайсковую сілу, але адкрыта далуччыць яе да сябе полацк не рашаўся. На літву апроч яго было яшчэ некалькі прэтэндэнтаў гагородок валынь жам мойці таму захоп яе мог выклікаць вялікія ўускладненні прыклад новагародка быў яшчэ свежы ў памяць заставалася чакаць зручнага моманту а пакуль каб умацаваць свае пазіцыі ў гэтым складаным саперніцтве полацк вырашыў по прыкладу новагародка прыдбаць законнага с-падкаемца літвы У гэтым галоўная прычына з'яўлення таўцівіла на полацкім пасадзе. Немалое значэнне яго ў выбранні полацкім князем мела і тое, што таўцівіл меў пэўны уплыў у літве. Пра што сведчыце летапіс: Лтовсьская земля в руку бе іх. А полацкім феадалм, асабліва патрэбна была ў гэты час немалая вайсковая сіла і беручы да сябе таўцівіла, яны разлічвалі на яго уплы ў літве у чым і не памыліліся У паходе 1258 года на смаленск удзельнічалі аб'яднаныя сілы полацка і літвы Абранне таўцівіла полацкім князем пацвердзіла і тое, что ён быў справабярэжнай літвы і меў цесныя сувязі с полацком і магчыма сваяцтва з яго князями. Войшалк быў упэўнены, што атрымае дапамогу ад таўцівіла, бо той быў зацікаўлены ў аслабленні галіцка-валынскай зямлі, чаму садзейнічала вызваленне з-пад яе залежнасці новагародка. Акрамя гэтага войшаалк ведаў, што ён лёгка дамовіцца таўцівілам і таму, што той захаваў гнеў да галіцка-валынскіх князёў. Дякуючы таўцівілу празвероомства войшак схапіў романа даниловича і магчыма забіў яго стаўшы такім чынам паўнапраўным гаспадаром новагародской зямлі адбылося гэта ў 1258 годзе незадоўга да паходу бурундая і васілька на літву апошні ў час паходу шукаў рамана па гарачых слядах Толькі зараз галіцка-валынскія князі ўбачылі далёкасяжныя планы войшалка і зразумелі, якую яны зрабілі памылку, адпусціўшы яго ядо дзеянні войшалка яны не пакінулі без пакарання даніла Гліцкі пайшоў на новагародскую зямлю захапіў ваўкавыск марна шукаў ворагаў сваіх войшалкай таўцівіла пасля паслаў атрад на зельву а сына лььва на гарадзен аднак галіцка валынскія князі не мелі сіл каб справиться з войшалкам і вярнуць сабе новагародскую зямлю. Яны ўсё больш падпадалі пад уладу татарам адголаў, якія ў гэтым самым 1258 годзе прымусілі іх удзельнічаць у паходзе на літву, куды ішоў і Васілька. Цікава, што бурундай, ідучы на літву і разграміўшы яе, пакінуў спакоі на вагародскую зямлю. У гэтым таксама нельга не бачыць дыпламатычнага поспеху войшалка які відаць звярнуў увагу бурундая на тое што новагародцы па сутнасці сарвалі паход данілыгаліцкага накіяў праз вязгваль праз вязвягль накіраваны супраць татараў на, на гэты час прыпадае пачатак адкрытай варожасці паміж войшалкам і мендолгам Летапіс адзначае, што пасля таго, як войшалк стаў княжыць у заснаваным ім манастыры, отец же его міндовк укарашшацца яму па его жыццію. Он же на отца свайго не любавашацьель. Пашут ад тлумачыў гэту варожасць тым, што войшаолк прыняў хрысціянства. Але па-першае, Войшак быў хрысціяніам, Прынамсі ужо з 1246 года. А летапіс гаворыць пра псаванне адносін паміж імі пасля заснавання войшалкам манастыра. Гэта значыць пасля 1258 года. Па-другое, трэба ўлічваць, што варожасць была узаемная вядома яе карані не ў рэлігійных разыходжаннях. Яе прычынай было нарастанне варожасці паміжновавагародкам і літвой. Міндогг не мог не бачыць, што манастыр заснаваны войшалкам на мяжы з літвой, прызначаўся для яе хрышчэння, якое магло ажыццявіцца толькі пасля яе захопу. З другога боку, тонкі палітык войшалк не мог не бачыць, нетрывалага становішча міндоўга хоць знешне здавалася што міндоўг дасягнуў свае мэты аб'яднання па асобных балцка-літоўскіх земў сапраўды пасля перамогі ля возера дурбе у 1260 годзе жаамойціў знялася на барацьбу з ордэнам звярнуўшыся да міндоўга па дапамогу пры гэтым згаджаючыся прызнаць яго ўладу значым, што міндолг заўсёды станавіўся зброяй тых, хто яму прапаноўваў ладду. Іш яшчээ ў 1246 годзе ён паволі новагародцаў стаў у іх князем. А ў 1251 годзе, апынуўшыся ў крытычным становішчы, прыняў каралеўскую карону і ўступіў саюз з ордэнам, які выкарыстаў гэта ў барацьбе жа мойці. Цяпер міндог таксама не адмоіўся ад прапановы жамойцкага князя Ттраняты прыняць ладу над жамойціей. Ён парывае з ордэнам, адракаецца ад хрысціянства і зноў пераходзіць у язычніцтва. Пад яго ўладды апынуліся ўсе балтска-літоўскія землі. Вось гэты час і меў на ўвазе летапісец гаворачы пра Мдоўга нача княжы ти один во всей земле літовскойнача горде і вельмі і вознеся гордостьюю і славою великаю і не творяш у противго себе ні кого жеэт словы приводятся заўсёды доследчыками да як сведчанне вялікай державнай силы мін доўганак гісторыя на гэтым не спынілася. Я далейшы ход паказаў зусім адваротнае. Тут будзе, дарэчы, нагадаць словы любаўскага, што ў літоўскіх землях абазначыўся ўжо сацыяльны падзел грамадства. З'явіліся зародкі дзяржаўнай улады, Але ўсё гэта пакуль было простым фактам, не набыло цвёрдага юрыдычнага характару і таму было хісткім і зменлівым налейшыя падзеі яскрава пацвердзілі гэта сапраўды міндоў стаў ахвярай палітычнай камбінацыі траняты якому была патрэбна не столькі ўлада міндоўга колькі дапамога літвы ў барацьбе з ордэнам і калі гэта барацьба скончылася перамогай жамойці адразу ж пачалося саперніцтва феадала жамойці і літвы знешняй праявай чаго была взаная варожасць паміж раняам і міндоўгам таранята зрабіў усёкааслабіць міндоўга так ён подбіў апошня на паход зімой 1261 62 гадоў лівонію абяцаючы што на дапамогу яму прыйдуць рускія алівы латышы паўстануць супраць немцаў Аднак нічога гэтага не адбылося міндолг вымушаны быў ніж чым вярнуцца з лівоіямі Здрада траняты была відавочнай, і мендогг павінен быў выслухаць дакоры нават сваёй жонкі за тое, што ён дарэнна слухае такую малпу як транята, які прадае яго, што ён дарэмна адрокся ад каталіцтва і порваў сувязі з ордэнам. Мдолг мусіў признаць, что зрабіў неразумна, алеля вяртацца назад, не можа. Сапраўды Саюз з ордэнам быў галоўнай сілай, якая атрымала міндоўга, бо ён не меў цвёрдай унутранай апоры нават у сваёй літве. Таму, парваўшы з ордэнам, ён убачыў хісткас свайго становішча і міжволі павінен быў, як ён сам сказаў, выконваць у указанні траняты жмудзінаў, якія не маглі дараваць яму саюз з ордэнам і не хацелі мірыцца з яго ўладай. У асяроддзе жамойцска феадала ўзнікла змова з мэтай забіць міндоўга. На бок траняты перайшоў нальшчанскіх князьдаў Монт, у якога міндоў забраў жонку. Без саюза з нальшчанамі, якія знаходзіліся паміж літвой жамойцеі, Транята вядома і не мог марыць правалодання літвой. Нальшчаны, як адзначалана нямецкая хроніка, бліспечнай тэрыторыі паміж Жамойці і Лтвой, Это сведчанне дарэчы, можа ўказць на тое, што Ауктаййцію паглынала назва Жамойціі. Таму згаварыўшыся з нальшчанскім князем Даумонтам, Транята атрымаў вялікую перавагу, над мін доўгам міндо бачыў все гэта і вырашыў барацьбе з жамойцкімі нальшчанскімі феадаламі выкарыстаць такі ж прыём што і ў 1248 годзе у барацьбе стаў цівілам едзівідам і вікенам ён паслаў многіх з іх у тым ліку і дамонта ваяваць за дне пропад бранска мяркуючы расправіцца са сваімі ворагамі. Аднак змоўшчыкі перахітрылі яго. Даумонт вярнуўся з дарогі назад, дагнаў міндоўга, забіў яго і двух ягоных сыноў. Так бяслаўна закончылася жыццё міндоўга. Яго значэнне ў гісторыях стваральніка вяліка акняства літоўскага, выключна перабольшана. Прыведенныя нами гістарычныя сведчані паказваюць, што ён быў толькі наёмнікам новагародка, які выкарыстаў яго для заваявання пакінута ім літвы, з чым ён не справіўся. Жамойце выкарыстала яго таксама як наёмніка для барацьбы з крыжакамі. Але калі новагородак адпусціў яго жывым, пожаданні жамойці ён быў забіты восьось гэта толькі звязвае мін доўга сучаснай летувой Таму ён беспадстаўна уславляецца тут як яе выдатны гістарычны дзеяч забойства міндоўга означала крах справы аб'яднання ўсіх балцко-літоўскіх земляў вакол летапіснай літвы Сташы князем во всей земле літовской і Жмоцінь, Транняа не мог адчуваць сябе ў бяспец, ведаючы, што у полацкую і новагародку сядзяць такія ж самыя, як і ён, он... законныя з-падкаемцы літвы. Таму ён вырашыў расправиться паасобку таўцівілам і войшалкам. Першага ён выклікаў да сябе пад выглядам запрашэння, дзяяліць землю і дабытак міндовгв. Намер быў просты: Забіць таўцівіла, захапіць полацкіх баяраў, якія прыехалі з ім і, карыстаючыся гэтым, навязаць полацку сваю волю і князя. Всім балцко-літоўскім землям, аб’яднаным пад уладай аднаго князя, гэта было цяпер пад сілу. Таўцівіл поеххал до траняты зім самым контрнамером забіть траняу завалодаць яго князькім пасадам і далуччыць літву да полацкалан гэты быў бясспрэчна прадыктаваны таўцівілу полацкімі феадаламі для гэтага яны ўзялі яго да сябе Не дзіўна што таўцівіла суправаджала цэлая світа полацкіх баяраў каб трымаць яго пад сваім кантролем і дапамагчы в ажыццяўленні забойства траняты Аднак гэтаму плану не асуджана было збыцца траняа апярэзю намер таўцівіла выдаў полацкі баярын пракоп таўцівіл быў забіты а полацкія баяры захоплены рабілася спроба захапіць і забіць сына таўцівіла які знаходзіўся ў полацку але палачане дапамаглі яму цячыў ноўгарад Гы факт пацвярджае меркаванне, што таўцівіл у свой час не быў пастаўлены ў полацку міндоўгам, як сцвярджаюць некаторыя гісторыкі, а быў добраахвотна выбраны полацкім вечам, якое лічыло яго законным князем і таму палачання не выдалі яго сына. палачаню апынуўшыся ў складаным становішчы павінны былі пайсці на часововую ўступку траняту і прыняць ад яго князя. Наўгародскі першы летапіс адзіная крыніца, якая паведамляе пра гэта, не называе імя стаўленніка траняты ў полацку. Выказвалася меркаванне, што гэтым князем быў гердень, ын полацкага князя да выда Расціславіча. Значыцца, транята. Фактычна пасадзіў у полацку не літоўскага князя, а полацкага князя. Это магло быць яшчэ адным сведчаннем на карысць таго, што палачане нават у цяжкі момант сваёй гісторыі не бралі да сябе князёў і іншых дынастый. Аднак катэгарычна сцвярджаць, што гэтым князем быў герзень нельга бо у крыніцы аб гэтым, ня сказаным. Забойство таўцівіла вывела полац з далейшай барацьбы за літоўскую спадчыну. Цепер была чарга вой шаалка, але тоу оказаўся больш хітрым і дальнабачным, каб за нішто ісці ў руки траняты. Прачуўши об забойстве мін доўга, вои шелк, убоявся того же і бежа до Пінська і ту жив вяшить это я словы летапіс сведчаць что войшалк разгадаў намер траняты але не адзін толькі страх і не ён перш за ўсё гоніць войшалка пінск что і показалі будучыя падзеі